Ці замерзае гарачая вада хутчэй за халодную? Відавочны адказ не, бо гарачая вада, па-першае, мусіць астыць да аднолькавай тэмпературы з халоднай, і толькі потым адбудзецца ўсё тое, што патрэбна, каб замёрзла халодная вада. Таму гэта ж павінна заняць больш часу, так? Ну, паводле эфекта Мпембы не. Гэты эфект названы ў гонар Эрастам Пембы, танзанійскага школьніка, які ў 1963 годзе рабіў марозіва для школьнага праекту. Трэба было закіпяціць малако з цукрам, а потым астудзіць перад тым, як пакласці ў лядоўню. Але наш герой хваляваўся, што яму не хопіць месца ў лядоўні, таму паклаў сваю сумесь адразу пасля закіпання. 1,5 гадзіны пасля ён раптоўна заўважыў, што яго сумесь замёрзла, а ў ягоных аднакласнікаў такога не атрымалася. Хлопца зацікавіў гэты феномен, таму ён звярнуўся да прафесара фізікі Дэніса Осборна, каб даследаваць гэты эфект і з малаком, і з вадой. Яны здолелі паўтарыць адкрыццё Мпембы і апублікавалі навуковы артыкул, дзе адзначылі, што гарачая вада сапраўды замерзае хутчэй, чым халодная. Але Мпемба не быў першым, хто заўважыў такую з'яву. Нават Арыстоцель яшчэ пісаў, што вада, якую спачатку нагрэлі, замёрзне хутчэй. Праз тое, што і астыне яна хутчэй. Таму тыя, хто хочуць ператварыць гарачую ваду ў халодную, спачатку пакідаюць яе на сонцы. Сэр Фрэнсіс Бэкан таксама пісаў, цёплая вада замёрзне прасцей, чым зусім халодная. А Дэкарт у сваім эсэ па метэаралогіі заявіў: мы таксама можам назіраць у эксперыментах, што вада, якую доўга трымалі гарачай, замёрзне хутчэй, чым у іншых выпадках, бо тыя часціцы, што не даюць вадзе хутка замёрзнуць, выпарацца падчас награвання. То бок, у гэтай з'явы, калі гарачая вада замярзае хутчэй за халодную, доўгая гісторыя назіранняў, але якія ёсць фізічныя падставы да гэтага. Існуе 5 прапанаваных механізмаў: раставанне лёду, раствораныя газы, пераахалоджанне, выпарэнне і канвекцыя. Пачнем з раставання лёду. Калі пакласці 2 шклянкі ў абмёрзлую лядоўню, слой лёду спрацуе ў якасці цеплаізаляцыі вакол халоднай шклянкі, таму вада там будзе астываць даўжэй. Але вакол гарачай лёд пачне падтаваць, створыцца слой халоднай вады, што паскорыць цеплаабмен, і праз гэта гарачая шклянка будзе астываць хутчэй. У некаторых выпадках гэта можа быць тлумачэннем эфекта Мпембы, але іншыя даследчыкі пільна сачылі за цеплаізаляцыяй паміж дном шклянкі і лядоўняй і таксама пацвердзілі, што назіралі такі эфект. Другая гіпотэза грунтуецца на раствораных газах. Вядома, што ў халоднай вадзе іх значна больш, чым у гарачай. І калі цёплая вада астывае, канцэнтрацыя газу павялічваецца. Але гэты працэс экзатэрмічны, то бок з вылучэннем цяпла, і гэта мусіць запаволіваць замярзанне, а не паскараць яго. Канцэнтрацыя раствораных газаў можа нешта змяніць разам з наступным прапанаваным тлумачэннем – пераахалоджаннем. Вада ў ідэальных умовах замярзае пры 0 градусаў, але насамрэч вадкасць можа ахладзіцца мацней перад тым, як пачне крышталізавацца. Пераахалоджанне ўзнікае, калі ў вадзе няма цэнтру крышталізацыі, напрыклад, прымешак ці бурбалак, таму няма кропкі, каб пачаў з'яўляцца лёд. Ёсць меркаванне, што цёплая вада менш схільна да эфекту пераахалоджання і таму можа замёрзнуць хутчэй за халодную, але прычыны гэтага зноў невядомыя. У некаторых эксперыментах выявілі, што адрозненні ў пераахалоджанні сапраўды выклікаюць замярзанне гарачай вады хутчэй, але результаты былі вельмі няўстойлівыя, таму гэта практычна немагчыма паўтарыць нават у аднолькавых умовах. І гэта не тое, каб дзіўна, калі памятаць, што пераахалоджанне залежыць ад сапраўдных дробязей, напрыклад, парушынак ці драпінак на шкляным посудзе. Акрамя праблем з пераахалоджаннем, сам працэс замярзання вады выклікае шмат цяжкасцей, бо патрабуе пазбавіцца ад вялікай колькасці энергіі. Каб змяніць стан вады з вадкай пры 0 градусаў у цвёрдую, трэба адняць такую ж колькасць цяпла, якую губляе вада пры ахалоджанні з 80 градусаў да 0. Таму большасць часу, неабходнага для астывання і потым замярзання вады, складае само ператварэнне халоднай вады ў лёд, а не ахалоджанне гарачай вады да 0 градусаў. Вось чаму шматлікія даследчыкі эфекта Мпембы вымяралі толькі час, патрэбны для ахалоджання вады да 0 градусаў, а непрадказальны працэс замярзання не ўлічвалі. Цяпер, калі мы ігнаруем працэс замярзання, што можа прымушаць гарачую ваду астываць хутчэй за халодную, і гэта 4-я гіпотэза – выпарэнне. Калі мы возьмем 2 шклянкі з дакладна аднолькавай колькасцю вады, у адной гарачай, у другой халоднай, гарачая будзе губляць больш малекул вады праз пару. І калі гарачая дасягне адной тэмпературы з халоднай, яна пачне астываць хутчэй, бо частка вады выпарылась і менш засталося ў шклянцы. Але насамрэч, такім чынам губляецца менш за 3% масы, і гэта недастаткова, каб паўплываць на хуткасць астывання. Больш за тое, эфект Мпембы назіралі нават у эксперыментах з герметычнымі шклянкамі. Таму 5-я і апошняя здагадка – гэта канвекцыя. Вада астывае ў асноўным на паверхні і вакол сценак шклянкі, але захоўвае цяпло ў сярэдзіне. Таму халодная вада апускаецца, гарачая падымаецца на яе месца, гэта і ёсць канвекцыя.
Яна будзе ісці хутчэй у гарачай шклянцы, бо розніца ў тэмпературах паміж гарачым цэнтрам і халоднымі крамі будзе большай. І нават калі яна астыне да тэмпературы халоднай, канвекцыя працягне быць больш актыўнай, то бок перамешваць ваду хутчэй і хутчэй яе астужаць. У 2012 годзе Каралеўскае таварыства хіміі абвесціла ўзнагароду за лепшае тлумачэнне эфектам Пембы. Яны атрымалі 22 000 прапаноў, але кансэнсусу, чаму ёсць такая з'ява, не знайшлі і дагэтуль. А некаторыя даследчыкі ўпэўнены, што ўвогуле такога эфекта не існуе. Як гэта магчыма, што мы дасюль не ведаем дакладна, што адбываецца ў такім звычайным працэсе, як замярзанне вады? Вось мая думка. Людзі назіралі, як цёплая вада замярзае хутчэй за халодную ў звычайным жыцці ўжо сотні, нават тысячы гадоў таму. А шматлікія даследаванні з'яўляліся, каб абгрунтаваць гэтыя назіранні. Таму будзе няправільна проста не заўважаць эфект Пембы. Але замярзанне лёду больш непрадказальны феномен, чым уяўляе большасць людзей. І там значна больш зменных, таму складана забяспечыць аднолькавыя умовы, акрамя, мабыць, толькі пачатковай тэмпературы. У 2016 годзе зрабілі пільна кантраляванае даследаванне, і навукоўцы не выявілі ніякіх адзнакаў, што гарачая вада замярзае хутчэй за халодную. Наадварот, гарачая астывала да 0 градусаў відавочна даўжэй за халодную, роўна так, як мусіць быць. Але, калі тыя ж даследчыкі ссунулі тэрмапару, прыбор, якім вымяралі тэмпературу, усяго на некалькі сантыметраў, яны заўважылі слабы эфект Пембы. Навукоўцы пераглядзелі даныя мінулых даследаванняў па гэтай тэме і знайшлі, што калі месца вымярэння тэмпературы змянялася нават на сантыметр, эфект Пембы хутчэй за ўсё быў хібнасцю. То бок не існуе грунтоўных доказаў, што гарачая вада замярзае хутчэй за халодную. Падаецца, у гэтым нічога значнага, але калі б навукоўцы пацвердзілі гэты эфект, гэта было б ужо не проста цікавае назіранне. Гэта змяніла бы погляд на ўсю тэрмадынаміку, гэта азначала бы, што ў малекул вады ёсць нейкая памяць аб іх мінулым стане. Спатрэбілася б абнаўляць тэрмадынамічныя табліцы вадкасцей, каб дадаць туды не толькі сучасную тэмпературу, але і якая тэмпература была ў мінулым. Мабыць, гэта і добра, што эфект Пембы не пацвердзіўся ў лабараторных умовах. Інакш тэрмадынаміка магла б стаць яшчэ больш заблытанай. Пераклад і агучка ад канала «Простыя словы».